На расійскім касмадроме Плесецк падчас выпрабавання ўзарвалася міжкантынентальная балістычная ракета «Сармат». Кремль хавае гэты інцыдэнт, а выснову пра няўдачу ўдалося зрабіць на падставе спадарожнікавых фотаздымкаў, на якіх бачная знішчаная шахта запуску ракеты і вялікая варонка ад выбуху. Ракета «Сармат» – гэта самая сучасная мадэль у стратэгічным ядравым арсенале Расіі. З 5 вядомых да гэтага моманту запуска удачай скончыўся толькі адзін. Усе астатнія былі правальнымі. Ці то санкцыі добра працуюць, ці ўсе таленавітыя канструктары выехалі з Расіі. Але ў любым выпадку для рэшты свету гэта добрыя навіны. Ніхто, акрамя Крамля, не маша ядравымі ракетамі і не гразіць усяму свету ядравай зімой. Можа, хоць гэтыя няўдачы вярнуць крамлёўскіх агрэсараў у рэальнасць. Вітаю вас, гэта тыдзень з Ігорам Кулеем. І вось, што мы падрыхтавалі для вас сёння. Дыктатары па ўсім свеце забіваюць надзею на будучыню. Эксклюзіўнае інтэрв'ю Энн Эпплбаум, лаўрэаткі пуліцараўскай прэміі тэлеканалу Белсад. Як доўга, на ваш погляд, будзе доўжыцца гэтае супрацьстаянне паміж аўтарытарнымі рэжымамі і ліберальным светам? Яно зойме гады, дзесяцігоддзі? Дзесяцігоддзі да канца нашага жыцця, менавіта так. Замежны ўплыў праваслаўнай царквы маскоўскага патрыархату скарачаецца імклівымі тэмпамі. Прычына – падтрымка вайны супраць Украіны. Нас сначала запретили, просто, то есть отстранили от службы. И всякий раз призывая замолчать, не говорить вслух и угрожая, естественно, расправой более серьезной. А таксама пакажам вам партрэт сярэдняга беларускага чыноўніка. Штодзённыя клопаты і турботы, а галоўнае – лаяльнасць на паказ. Все деньги, которые идут на техобслуживание, все они идут на... Слушай, так пускай петух берет, отзывает банк, арест и отдает деньги. Так он же не хочет отзывать. Так он что, хочет сегодня, чтобы район зарплату не выплатил? Міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі прапанаваў правесці паўторны рэферэндум у акупаваным Крыме, але не зараз, а праз 20 гадоў, а пакуль перадаць паўвостраў пад пратэктарат Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Інфармацыю пра гэта 18 верасня распаўсюдзіла агенцтва «Інтэрфакс Украіна», пасля чаго яе хутка падхапілі асноўныя украінскія і польскія медыі. Заява выклікала абурэнне ў Кіеве і сярод лідараў крымска-татарскага народу. Праз 2 дні Сікорскі заявіў, што ягоныя словы былі няправільна інтэрпрэтаваныя, і ён не прапаноўваў такіх ідэяў. Як імаверная журналісцкая памылка амаль прывяла да сур'ёзнага дыпламатычнага канфлікту паміж Польшчай і Украінай, раскажа Руслан Ігнатовіч. У сярэдзіне 3-го года поўнамаштабнай вайны планаў і уяўленняў, як мае скончыцца канфлікт ва ўкраіне, ужо болей, чымся бакоў, што ваююць. Расійскае бачанне замацаваць за сабой ужо здабытыя тэрыторыі, плюс Запарожжа і Херсоншчына, а таксама фактычна разбраенне Украіны. Мірны план Кітаю за ўсё добра і супраць усяго дрэннага. Ён характарызуецца абагульненымі фармулёўкамі. Фактычна Кітай пазіцыянуе сябе як нейтральнага пасярэдніка, заклікаючы спыніць агонь і абмяняцца інтарэсамі, але без канкрэтных прапановаў адносна тэрытарыяльных спрэчак ці ваеннага развязання. Меркаваны план Дональда Трампа прымусіць абодва бакі да міру, стварыўшы дэмілітарызаваную зону і нейтральнасць Кіева. Украіна ж называе сваю прапанову планам перамогі. Мир – це не заморозка війны. Мир – гэта не заморозка войны, не якія-небудзь маніпуляцыі міжнародным правам і мараллю. Мир павінен быць надзейным і такім будзе. Мы ў гэтым упэўненыя. Усе дэталі найперш я буду абмяркоўваць з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі, бо ў сваёй большасці рашэнне па гэтым плане залежыць менавіта ад яго. Канешне, і ад нашых саюзнікаў таксама. Але ў плане ёсць пункты, якія залежаць ад пазітыўнай волі і падтрымкі Злучаных Штатаў. Вельмі спадзяюся, што ён падтрымае гэты план. Зеленскі заявіў пра рыхтаванне да другога саміту міру ўжо сёлета і заклікаў максімальна ўзмацніць Украіну да яго пачатку. На папярэднім саміце заклік да усебаковага дыялогу падтрымалі толькі ці ажно 80 краінаў. У сустрэчы не бралі ўдзелу Кітай з Індыі. Расіі не запрасілі. Слава Україні! З
боку аб'яднанай Еўропы канкрэтных прапановаў наконт заканчэння вайны не гучала. Да гэтага тыдня, паводле інфармацыі Інтэрфакс Украіна, міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі на палях міжнароднай канферэнцыі «Ялтинская еўрапейская стратэгія» у Киеве запрапанаваў рашэнне для крымскага паўвострава, дзе Расія і пачала вайну больш за 10 гадоў таму. Крым сімвалічна важны для Расіі і асабліва для Пуціна, але стратэгічна важны для Украіны. Таму я не бачу, як яны здолеюць дамовіцца без дэмілітарызацыі Крыму. Мы маглі б перадаць яго пад мандат ААН з місіяй падрыхтаваць сумленны рэферэндум, да таго праверыўшы, хто там законны жыхары і гэтак далей. І мы маглі б адкласці гэта на 20 гадоў. Такія прапановы, відавочна, не ўпісваюцца ні ў адзін з пунктаў украінскай формулы міру. У Киеве каментуюць коратка. Тэрытарыяльная цэласнасць Украіны ніколі не была і не можа быць прадметам абмеркавання або кампрамісу. Крым – гэта Украіна. Кропка. Былы кіраўнік украінскага МЗС Паўло Клімкін у каментары Белсату рэзка раскрытыкаваў ідэю польскага калегі. Я бачу іншу праблему. Я бачу іншую праблему ў тым, што гаворыць Радак. Ён жа не кажа, давайте укаранім мандат ААН, давайте забярэм расійскую акупацыю, скончым яе, вернем нармальнае жыццё пад мандатам ААН. Няхай гэта будзе вельмі непроста, але пераходная фаза. Ён жа кажа, давайте укаранім мандат ААН для рыхтавання рэферэндуму. Вось што мяне вельмі непакоіць. Па-першае, я не вельмі веру ў эфектыўны мандат ААН, бо цяперашні ААН рэальна кантраляваць сітуацыю там паўвостраве не будзе. А калі Радак прапануе укараняць гэты мандат, які не будзе працаваць менавіта для рыхтавання рэферэндуму, то гэта проста легітымізуе акупацыю. Звязванне гэтых пытанняў вельмі дрэнны паварот у бок таго, чаго хочуць у Крамлі. Абурыўся заяву Сікорскага і мэджліс крымска-татарскага народу. Герой Украіны і экс-кіраўнік гэтага парламенту ў выгнанні Мустафа Джемілёў у размове з Белсатам выказаў спадзеў, што такія прапановы застануцца адно ідэямі еўрапейскіх палітыкаў. У меня нет никаких сомнений в том, что он друг нашей страны. Несомненно также и то, что он хотел бы прекращения этой кровопролитной войны, которая унесла уже так много человеческих жизней и привела к огромным разрушениям нашей мирной страны, которая никогда и никому не угрожала. Но меры, которые он предлагает для прекращения этой войны, мне не представляются как соответствующие принципам справедливости и нормам международного права. Я очень надеюсь, что Сікорскі пересмотрит свою позицию относительно Крыма. Заява Сікорскага выклікала шырокае абмеркаванне і ў Польшчы. На адрас міністра пасыпаліся абвінавачванні з боку мясцовай апазіцыі. Праз некалькі дзён палітык выказаў здзіўленне такой рэакцыяй. Маўляў, на форуме ў рэжыме не пад запіс праходзіла гіпатэтычная дыскусія сярод экспертаў. Мы спрабавалі разгледзець, як можна зрэалізаваць прапановы прэзідэнта Зяленскага наконт вяртання Крыму. Польшча, вядома, падтрымлівае тэрытарыяльную цэласнасць Украіны. У гэтым няма ніякіх сумневаў. Я шмат разоў падкрэсліваў гэта ў тым ліку нядаўна ў сваёй прамове ў Вашынгтоне. Міністр дадаў, меды крыху несправядліва працытавалі ягоныя словы з неафіцыйнай размовы. Прэсавы сакратар польскага дыпламатычнага ведомства Павел Вроньскі у каментары для польскага прэсавага агенцтва удакладніў, выказванне Сікорскага не варта разглядаць як канкрэтную прапанову адносна будучыні Крыму і адзначыў, што ўзніклы ажыятаж быў выкліканы некарэктнымі цытатамі, атрыманымі з неафіцыйнай начной сустрэчы экспертаў і палітыкаў. Руслан Ігнатович, Белсат. На гэтым тыдні мой калега з праграмы «Вот так» паразмаўляў з уплывовай амерыканскай журналісткай Энн Эпплбаум. Лаўрэатка пуліцэраўскай прэміі, аўтарка шэрагу кнігаў па гісторыі камунізму, а таксама трансфармацыі ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Эпплбаум бывала ў СССР яшчэ ў 80-х і пазней назірала развал камуністычнага блоку на ўласныя вочы. А зараз з'яўляецца адным з найбольш аўтарытэтных заходніх спецыялістаў па постсавецкім рэгіёне. Журналістка з 90-х жыве ў Польшчы, ейны муж, дзейны міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі. Фрагмент размовы вашай увазе, а поўную версію вы можаце паглядзець на YouTube-канале «Вот так».
Спадарыня Эпплбаум, рады вас бачыць. Вялікі дзякуй, што пагадзіліся на інтэрв'ю. Вялікі дзякуй. Для зручнасці я буду размаўляць па-англійску, але магу па-расейску. Я ведаю, што вы валодаеце шмат якімі мовамі нашага рэгіёну, але для гэтага інтэрв'ю мы дамовіліся размаўляць па-англійску. Маё першае пытанне тычыцца канцэпцыі гэтай кнігі. Вы мяркуеце, што існуе ўзаемазвязаная група аўтарытарных рэжымаў, якія дапамагаюць адзін аднаму разбураць сусветны парадак. Хто ўваходзіць у гэтую карпарацыю аўтакратаў, якім чынам яны кідаюць выклік сусветнаму парадку? How do they challenge the global order? So, first of all, the three most important are Russia, China, and Iran. Тры найважнейшыя краіны ў гэтай кааперацыі — Расія, Кітай ды Іран. Але ёсць шмат памагатых, другарадных краінаў, якія таксама ў ёй бяруць удзел. У кнізе я пішу пра Паўночную Карэю, Венесуэлу, Зімбабве. Імаверна, цяпер можна дадаць Азербайджан, можна дадаць групу краінаў у Заходняй Афрыцы, можна дадаць Кубу, Нікарагуа, М'янму і гэтак далей. Іх яднае не ідэалогія. Гэта вельмі розныя краіны, у іх розныя мэты. Некаторымі з іх кіруе адна асоба, у іншых за стырном стаіць кіроўная партыя. У іх розная эстэтыка, у іх рознае бачанне свету. Так, іх яднае фінансавыя інтарэсы, гэта праўда, але іх таксама яднае рашучасць супрацьстаяць ліберальнаму свету. Філасофія вяршынства закону, прававой дзяржавы, правоў чалавека, празрыстасці і падсправаздачнасці ўлады вельмі небяспечная для іх. І менавіта гэтую рыторыку яны чуюць ад сваёй унутранай апазіцыі. Яны таксама чуюць гэтую рыторыку з боку Еўропы, Амерыкі, Японіі ды Аўстраліі, таму яны імкнуцца падарваць гэтую філасофію, а таксама краіны дэмакратычнага свету, якія яе выпрацоўваюць. Так што рэч не толькі ў грошах. За гэтым супрацьстаяннем сапраўды стаіць ідэя. Проста гэта не пазітыўная ідэя. Іх яднае імкнення не рухацца да нечага, а супрацьстаяць. Ім трэба знішчыць ліберальныя каштоўнасці. You partially mentioned this concept of Вы ўжо згадалі, што дыктатуры абараняюцца ад ліберальных каштоўнасцяў. Владзімір Пуцін і ягоныя прапагандысты адкрыта заяўляюць, што ва ўкраіне ваююць не з украінцамі, а з так званым калектыўным захадам, ліберальным захадам, што вырадзіўся. Але ці існуе гэты калектыўны захад насамрэч? Ці не ёсць гэты выраз чарговым прапагандысцкім клішэ сталінскіх часоў? I mean, collective West is the wrong word. I mean, there is something like a democratic world. Калектыўны захад — гэта не канкрэтны тэрмін. Я хочу сказаць, што дэмакратычны свет сапраўды існуе. Ёсць краіны з агульнымі каштоўнасцямі і падобнымі палітычнымі сістэмамі. Гэтыя краіны здольныя працаваць разам. Яны аб'ядналіся, каб падтрымаць Украіну. Няпраўда, што Захад увёў усе свае ўзброеныя сілы ва Ўкраіну. На жаль, ваююць толькі украінцы. Так што вобраз расійскай арміі, якая змагаецца з Захадам, проста смешны. Расейцы ваююць з украінскім войскам, якое мае замежную зброю. Але насамрэч стварэнне калектыўнага дэмакратычнага свету, і пра гэта я пішу ў кнізе, гэта акурат тое, што нам неабходна. Нам патрэбная кааліцыя ліберальных дзяржаваў, каб падумаць, як мае кіравацца інтэрнэт, як яго рэгуляваць, каб ён быў сумяшчальны з дэмакратыяй, а не разбураў яе. І, вядома, нам патрэбная кааліцыя дэмакратычных краінаў, гатовых змагацца з беззаконнем і гвалтам, гатовыя даць адпор дзяржавам, што жадаюць нападаць на іншыя краіны і разбурыць іх, ці з дапамогаю звычайных узброеных сілаў, ці з дапамогаю тэрарызму. Нейкае аб'яднанне адбываецца, але я не перакананая, што мы робім дастаткова. And we do some of that, but I'm not sure we do quite enough. I would like also to ask the question У працяг рыторыкі аўтарытарных рэжымаў яны ўвесь час паўтараюць, што змагаюцца за нацыянальны суверэнітэт, ды супрацьстаяць спробам Вашынгтону зняволіць іх народы. Дык што ж насамрэч азначае слова суверэнітэт для Владзіміра Пуціна, чаго насамрэч жадае Вашынгтон ад расейцаў, ад венесуэльцаў? Кажучы пра суверэнітэт, Пуцін мае на ўвазе нешта вельмі канкрэтнае. Ён заяўляе, што ў яго ёсць суверэннае права рабіць усё, што ён захоча, унутры сваёй краіны. Ён можа арыштоўваць людзей, збіваць іх, але ён таксама хоча атрымаць права рабіць тое ж за межамі сваёй краіны. Пуцін хоча мець права сказаць: я суверэнны, таму я магу ўварвацца ва ўкраіну і знішчыць украінскую дзяржаву. І вы не спыніце мяне. Я магу рабіць усё, што захачу. Суверэнітэт у ягоным разуменні, і на гэта трэба звярнуць увагу. Ёсць не ў кожнай краіны.
I think in his mind, even Europe doesn't really have sovereignty. Ва Ўкраіне, на ягоную думку, няма суверэнітэту. Я думаю, у ягоным разуменні нават у Еўропы няма суверэнітэту. Суверэнітэт ёсць толькі ў краінаў, што могуць урывацца ў іншыя дзяржавы. Ён упэўнены, што ў гэтым плане не мусіць быць ніякіх абмежаванняў. Безумоўна, гэта дыаметральна супрацьлеглая ідэям Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Іх сфармулявалі пасля Другой сусветнай вайны. Паводле іх межаў не мяняюць сілаю. Гэта таксама дыаметральна супрацьлегла ўсім нашым уяўленнем пра сучасную Еўропу. У Еўропы быў жудасны досвед дзвюх сусветных войнаў, развязаных імперыялістычнымі краінамі, якія імкнуліся навязаць свой парадак іншым. І пасля Другой сусветнай вайны ўсе пастанавілі, што гэтаму трэба пакласці канец. Our idea is that there should be something called universal rights. Наша ідэя ў тым, што мусіць існаваць нешта званае усеагульнымі правамі. Ёсць нешта званае правамі чалавека. Гэтыя правы ёсць у кожнага чалавека. Людзі маюць права на свабоду слова, павагу да ўласнай годнасці, правасуддзя. Ад усяго гэтага Пуцін хоча пазбавіцца. Менавіта гэта ён мае на ўвазе, гаворачы пра змяненне сусветнага парадку. Ён не жадае, каб існавалі ўсеагульныя правы. Ён хоча, каб усе рашэнні прымалі толькі тыя, хто мае найбольшую сілу. Only the people who have the most power to be able to make all the decisions. But what about these claims that Washington especially... А што наконт заяваў, быццам бы Вашынгтон жадае чагосьці ад расейцаў, ад венесуэльцаў, гэтак далей. У чым жа заключаецца інтарэсы еўрапейскага звязу ЗША ў Расіі? So, right now our interest from Russia is that Russia leave Ukraine and go back to its borders. Цяпер нашыя патрабаванні да Расіі заключаюцца ў тым, каб яна пакінула Украіну і вярнулася да сваіх межаў, бо Расія пагражае еўрапейскай бяспецы. У гэтым прычына, праз якую еўрапейцы ўзброіваюцца, прычына, праз якую Швецыя і Фінляндыя ўступілі ў НАТО, пра што мы збіраемся ўмацоўваць нашу абарону. Мы хочам абараніць Еўропу ад Расіі. У нейкім сэнсе Пуцін моцна матываваў Еўропу пераўзброівацца. Што нам яшчэ трэба? Чаго мы жадаем, напрыклад, ад Венесуэлы? Мы хочам, каб Венесуэла вярнулася на шлях вершэнства закону, перастала пладзіць галечу і уцекачоў. З Венесуэлы з'ехала больш уцекачоў, чымся з Украіны. Гэтая краіна была самай багатай у Паўднёвай Амерыцы, а цяпер зрабілася самую бедную на кантыненце. Яе разбурыў карумпаваны мафіёзны рэжым, а цяпер ён стварае праблемы ўсім астатнім. Але што рабіць з гэтымі аўтарытарнымі рэжымамі? У сваёй кнізе вы апісваеце, як расійская ваенная, палітычная, эканамічная дапамога дазволіла Александру Лукашэнку і Нікалясу Мадура здушыць мірныя пратэсты ў сваіх краінах. Ці азначае гэта, што эпоха негвалтоўных рэвалюцыяў канчаткова сышла ў мінулае? Што будзе пасля? I don't know if it's definitely gone, but it's clear that the Я не ведаю, ці сышла яна ў мінулае, але відавочна, што аўтакратычныя рэжымы цяпер лепш падрыхтаваныя да барацьбы з гэтымі рэвалюцыямі. Тэхналогіі сачэння, інтэрнэт-тэхналогіі даюць ім больш магчымасцяў кантраляваць людзей. Яны атрымалі больш магчымасцяў сачыць за насельніцтвам, а таксама зразумелі, што ім трэба змагацца не толькі з асобнымі людзьмі, але і з ідэямі. Яны сталі змагацца з ідэямі вершэнства закону, правасуддзя і свабоды. Варта адзначыць, што найперш яны сталі змагацца з ідэямі аптымізму і надзеі. Вось да чаго асабліва прыкладаюць намаганні Пуціна і ягоны сябар Лукашенка. Яны хочуць забіць надзею, зрабіць людзей цынічнымі нігілістамі. Яны хочуць прымусіць людзей думаць, што нічога ніколі не зменіцца, а калі зменіцца, то стане горш. Яны хочуць, каб людзі верылі, што калі ў іх дома дрэнна, то на захадзе ўсё яшчэ горш. У гэтым і заключаецца іхная ідэя. Яны хочуць зрабіць людзей апалітычнымі. Яны жадаюць, каб людзі не цікавіліся палітыкаю, нічога нават не ведалі пра яе. Яны хочуць, каб людзі казалі: «Я нічога не магу з гэтым зрабіць, я здаюся». Лепшага свету не існуе, усе такія жа карумпаваныя, як і мы. Менавіта так, няма лепшага свету за нашых. Гэта адна з прычынаў, чаму яны заўсёды глядзяць у мінуўшчыну. Яны гавораць пра вялікае мінулае, пра Петра Вялікага або Другую сусветную вайну, бо не хочуць, каб людзі глядзелі наперад. Эканамічная магутнасць Расіі і Кітаю пабудаваная на заходніх тэхналогіях і гандлі з захадам. Якія памылкі былі дапушчаныя ў стасунках з Кітаем і Расіяй? Як пазбегчы гэтых памылак у сённяшніх стасунках з В'етнамам, Індыяй, Катарам і Азербайджанам? So, the assumption in the 1990s
У 1990-е гады палітыкі лічылі, што гандаль з Расіяй і Кітаем можа быць палітычна нейтральны, узаемавыгадны. Мы гандлюем з вамі, вы гандлюеце з намі, усе выграюць. Трэба сказаць, што ў Расіі таксама ў гэта верылі. І нават нейкі час гэта працавала. Гэты механізм у нейкай ступені працаваў нават у пачатку 2000-х. Тое ж адбывалася ў Кітаі. Аднак надышоў момант, калі рэжымы змяніліся. У Расіі гэта выразна выявілася ў 2014 годзе пасля рэвалюцыі на Майдане ва Украіне, але пачалося ўсё раней. У Кітаі ўсё пачалося мяняцца, калі Сі Цзіньпін пачаў узыходжанне да ўлады. Рэжымы сталі сістэматычна выкарыстоўваць гандаль з намі для ўласнага ўзбагачэння і пашырэння сваіх магчымасцяў. У Кітаі пачалі красці заходнюю інтэлектуальную ўласнасць, каб выкарыстоўваць выкрадзеныя тэхналогіі для ўзмацнення кітайскіх уладаў і вайскоўцаў. Расіяне з самага пачатку выкарыстоўвалі заходнюю фінансавую сістэму для ўзбагачэння канкрэтных асобаў, каб пабудаваць рэжым, які мы цяпер ведаем як пуцінізм. Захад, то бок Амерыка і Еўропа павінны былі ўбачыць гэтыя працэсы значна раней. Цяпер дыпламаты Еўрапейскага звязу Украіны абмяркоўваюць магчымасць правесці новы мірны саміт з удзелам Расіі. Яны абмяркоўваюць магчымасць мірных перамоваў з пуцінскім рэжымам. Як вы думаеце, што адбудзецца, калі гэтую вайну проста замарозіць на цяперашняй лініі фронту? Як гэта адаб'ецца на Ўкраіне, якія будуць наступствы для Еўропы і ўсяго свету? First of all, I hear this thing about negotiations, and actually I've been hearing it for 2 years. Я чую пра гэтыя перамовы ўжо 2 гады, нічога новага. Я перакананая, што з Расіяй нейкія перамовы ўвесь час вядуцца, аднак ёсць дэталі, якіх дасюль мне ніхто не растлумачыў. Добра, вы хочаце замарозіць канфлікт. Як вы прымусіце Расію спыніцца ваяваць? Мы можам прымусіць Украіну спыніцца ваяваць, праўда? Як саюзнікі мы можам аказваць на Украіну ціск, але як вы прымусіце Расію спыніцца ваяваць? І я не чула, каб нехта растлумачыў мне, як гэта адбудзецца. Я не разумею, як гэтыя перамовы прымусяць Расію спыніцца. А па-другое, нават калі Расія спыніцца, і нават калі мы нейкім чынам замарозім канфлікт на цяперашняй лініі фронту, дык што адбудзецца потым? Калі ва Ўкраіны не будзе рэальных гарантыяў бяспекі, войскаў НАТО на сваёй тэрыторыі, ці можа быць сяброўства ў НАТО, то хто захоча вяртацца ва Ўкраіну? Навошта камусьці адбудоўваць Украіну? Расія будзе заставацца пагрозаю, калі Расія не будзе пераможаная, ці калі Расія не зразумее, што вайна была памылкаю, небяспека застанецца. Як доўга, на ваш погляд, будзе доўжыцца гэтае супрацьстаянне паміж аўтарытарнымі рэжымамі і ліберальным светам? Яно зойме гады, дзесяцігоддзі? Дзесяцігоддзі, да канца нашага жыцця, менавіта так. Я нарадзіўся ў час перабудовы і вельмі верыў, што маё пакаленне пабачыць светлую будучыню. Я пачынала сваю кар'еру з таго, што пісала пра падзенне камунізму ў Польшчы. Я была тут у 1989 годзе, і я таксама верыла, ды спадзявалася на гэта. Але цяпер канфрантацыя, рэчаіснасць, яна ёсць і будзе трываць доўга. Ці думаюць палітыкі на Захадзе пра пасляваенны лад Еўропы, пра новыя контуры, прынамсі, еўрапейскага кантыненту? Пасляваенны, гэта значыць пасля вайны ва Ўкраіне? Я не думаю, што палітыкі дайшлі да гэтай стадыі. Пакуль не гавораць пра пасляваенную Ўкраіну. Я чула размовы наконт таго, што можна зрабіць для аднаўлення Ўкраіны. Кажуць таксама пра тое, як рэформаваць еўрапейскую абарону. Думаю, цяпер ніхто не верыць, што заканчэнне вайны ва Ўкраіне прывядзе да спынення ваеннай пагрозы з боку Расіі. Людзі рыхтуюцца да доўгатэрміновага супрацьстаяння. Гэта азначае, што, да прыкладу, рэжым Александра Лукашэнкі можа карыстацца гэтую нявызначанасцю і дзесяцігоддзямі прыгнятаць уласны народ. Тое, як скончыцца вайна, моцна паўплывае на Беларусь. Перамога Ўкраіны зробіцца сур'ёзным ударам для рэжыму ў Менску. Відавочна, што змена характару расійскага рэжыму таксама зменіць Беларусь. Цяпер Беларусь цалкам залежная ад Расіі. Я спадзяюся, што працэсы, якія ініцыявала гэтая вайна, у канчатковым выніку зменяць і Беларусь. Гэта сапраўдная трагедыя. Беларусь еўрапейская краіна, яна мела ўсе шансы зрабіцца квітуючую. Там вельмі таленавітыя і адукаваныя людзі. У большасці сваёй вельмі мірна настроеныя. Украіны няма ніякіх уласных ваенных амбіцыяў, няма ніякіх прычынаў, каб Беларусь заставалася адным з самых жахлівых, жорсткіх рэжымаў на кантыненце. Думаю, беларускі народ заслугоўвае найлепшага. And my last question for today about changing Russia.
І маё апошняе пытанне на сёння пра змену Расіі. Незважаючы на ўсе нашы намаганні, паводле пытанняў грамадскай думкі, большасць насельніцтва пасіўна ці актыўна, але па-ранейшаму падтрымлівае вайну супраць Украіны і антызаходнюю рыторыку. The war against Ukraine and We don't know that. We don't know that. When you're in Russia and you answer opinion polls... Мы гэтага не ведаем. Уявіце, вы ў Расіі і бярэце ўдзел у сацыяльным апытанні. Хтосьці тэлефануе вам і кажа: Владимир Владимирович, вы падтрымліваеце вайну? Што вы адкажаце? Вядома, падтрымліваю. Так што я была б вельмі асцярожная са сцвярджэннямі пра падтрыманне вайны. Памятайце, мы гаворым пра вельмі апатычнае насельніцтва, якое не бярэ ўдзел у грамадскім жыцці, не ўцягнутае ў грамадскую дыскусію. Што падтрымліваюць ці не падтрымліваюць гэтыя людзі, застаецца незразумела. What they support or don't support is still very unclear. There was a very interesting moment at the time of the Prigozhin rebellion. Падчас бунту Прыгожина быў вельмі цікавы момант, калі ён увайшоў у Ростов са сваімі людзьмі і баявымі машынамі. Вы памятаеце, не было ніякага народнага паўстання. Ніхто не выйшаў спыніць яго. Ніхто не сказаў, маўляў, гэтыя найміты ідуць захопліваць наш горад. Трэба даць ім адпор. Людзі пасіўна ставяцца да вайны. Калі б заўтра нешта здарылася з Пуцінам, ці сталі б людзі яго абараняць? Не думаю. I don't think so. And in long term, what should be done? А ў доўгатэрміновай перспектыве што трэба зрабіць з заходняга боку, з боку расійцаў, каб ператварыць Расію ў мірнага суседа ў Еўропе? A political system which didn't have imperialism at its heart. Патрэбная палітычная сістэма, у аснове якой не ляжыць імперыялізм, лідар, які не ўяўляе сябе новым увасабленнем Пятра Вялікага. Для мяне дастаткова было б лідара, які клапоціцца ўласна пра Расію, расейцаў ды іхны дабрабыт. У Расіі найбольш небяспечна якраз яе настойлівае імкненне навязаць сваё імперскае бачанне суседзям і ўсяму свету. Што ж, будзем спадзявацца, што гэта здарыцца. Вялікі дзякуй, што пагадзіліся сустрэцца з намі, а таксама за гэтую сапраўды цікавую размову. Thank you so much. Вялікі дзякуй. Расійскае грамадства стамілася ад вайны. Не верыце? Гучыць сапраўды неверагодна, але апошняе даследаванне расійскага сацыялагічнага праекта «Хронікі» паказвае, што гэта так. 49% апытаных расейцаў кажуць, што гатовыя падтрымаць вывад войскаў з Украіны. 33 не пагаджаюцца з гэтым, а яшчэ 18 не вызначыліся з адказам. Што не менш важна, 63% апытаных расейцаў дэкларуюць, што хацелі б, каб мірнае пагадненне з Украінай было падпісанае цягам бліжэйшага года, нават коштам узаемных саступак. Толькі 29% падтрымалі б новую мабілізацыю. 32% гатовы ісці на вайну. Год таму такіх было 42%. Вось і адказ на пытанне, ці хочуць рускія вайны. Хацелі, але перахацелі. Я ўпэўнены, што гэтую сацыялогію вельмі добра ведаюць у Крамлі і бачаць дынаміку падтрымкі для сваёй вайсковай аванцюркі. Што да Украіны, то зразумела, што там не хацелі гэтай вайны з першага дня. Але зараз шансаў на ейнае заканчэнне значна болей, чым яшчэ год таму. Владимир Зеленскі кажа, што Кіеў актыўна працуе над планам, які дазволяць пачаць перамовы з Расіяй. Канчатковая версія будзе гатовая на пачатку лістапада. На мірных пагадненнях настойваюць і партнёры Украіны. У Расіі кажуць, што на арганізаваны Украінай саміт міру яны не збіраюцца, але пры гэтым і Пуцін, і іншыя крамлёўскія чыноўнікі увесь час падкрэсліваюць, што ад перамоваў ніколі не адмаўляліся. Калі гэтая вайна сапраўды рухаецца ў бок нейкага заканчэння, то вельмі хочацца разумець, як гэта адаб'ецца на нас. Еўразвяз прызнаў Беларусь саўдзельнікам Расійскай Федэрацыі ў вайне супраць Украіны. А таму ў мірнай дамове будзе нешта і пра Беларусь. Якія сцэнары чакаюць нашу краіну і хто будзе яе прадстаўляць на такіх перамовах? Нелегітымны рэжым, які ўтрымлівае рэальны кантроль? Ці прадстаўнікі дымсілаў з маральным правам гаварыць ад імя беларускага народа, але без аніякага ўплыву на рэальны стан рэчаў унутры Беларусі? Ці можа абодва бакі? А можа за перамоўны стол увогуле не дапусцяць прадстаўнікоў нашай краіны, і як гэта ўжо здаралася неаднойчы ў гісторыі, будуць размаўляць пра Беларусь без беларусаў? Адказаў на гэтыя пытанні на сёння няма, але і рэжым Лукашэнкі і дэмакратычныя сілы ўжо неаднаразова заяўлялі, што будуць намагацца апынуцца за перамоўным сталом. Расійская праваслаўная царква, што бласлаўляе пуцінскія войскі забіваць украінцаў, пачала адчуваць наступствы саўдзелу ў вайсковых злачынствах.
Больш за 60 прыходаў пакінулі мітраполію маскоўскага патрыярхату ў Малдове. Яны далучацца да бесарабскай мітраполіі, што адносіцца да румынскай праваслаўнай царквы. Рэлігійны раскол у перадвыбарчай Малдове эстафета ад Украіны. Там прымаецца адмысловы закон, які будзе кантраляваць прысутнасць расійскай праваслаўнай царквы. Пра тое, як рэлігія ператвараецца ў зброю, распавядзе Юлія Цяльпук. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Больш як 300 малдаўскіх праваслаўных святароў наведалі найбуйнейшыя святыні Масквы і Падмаскоўя. За імі ўжо ваенныя святары працягнулі паломніцкі тур, зарганізаваны расійскую праваслаўную царквою. Сярод святыняў сабор Уваскрасення Христова, галоўны храм узброеных сілаў РФ, збудаваны ў 2020-м. Мы должны держать сухим порох в пороховницах. Паломнікі цвердзяць, што ў праграме, падрыхтаванай для малдаўскага духавенства, ні слова пра вайну. Россия запросила, каб приехали поглядеть на русский мир. Церква хотела показать свою велич, нагадать, хто есть им церквою маці. Свядомыя молдаване маюць разумець, што русский мир дзеяць не выключна ў хрысціянскіх мэтах і рэлігійных, а ў мэтах геапалітычных. Адданае патрыярху маскоўскаму Кірылу духавенства вяртаецца з вакацыяў з новымі сіламі, на служэнне прыхаджанам і на палітычную барацьбу. У кастрычніку выбары прэзідэнта Малдовы і рэферэндум аб далучэнні краіны да Еўрапейскага звязу. То бок вызначэнне курс далей на захад ці назад на ўсход пад уплыў Расіі. Апошняя, паводле інфармацыі брытанскай, канадскай і амерыканскай выведак, можа рыхтаваць падрыўную кампанію дэзінфармацыі. Кішынеў папярэджваюць. У выпадку перамогі праеўрапейскага курсу будуць правакацыі і пратэсты. Я вижу свою страну прекрасный райский уголок исключительно в союзнических отношениях со всеми странами, но в первую очередь с Россией. Потому что там наш патриарх. Потому что мы, хотите не хотите, но мы единомысленники. Господь с вами. Вот. Я вам желаю помощи Божией, крепости, сил душевных, телесных, но и скорейшего выздоровления. Афіцыйны Кішынеў, шмат якія святары і вернікі супраць таго, што кірылаўская царква сталася апірышчам пуцінскай вайны і антыукраінскай прапаганды. Ужо 60 прыходаў перайшлі ў падпарадкаванне румынскай царквы. Святары маскоўскай мітраполіі скардзяцца прапагандыстам. Травля священников только начинается. Служкі украінскай праваслаўнай царквы таксама наракаюць на прыцясненні з боку афіцыйнага Кіева. У канцы жніўня Уладзімір Зеленскі падпісаў закон аб дзейнасці ва ўкраіне рэлігійных арганізацыяў. Він не забороняє. Ён не забараняе, але кантралюе прысутнасць расійскай царквы на нашай тэрыторыі. Ключавое слово не забарона, а даследаванне. Дзяржава хоча спачатку пераканацца, сапраўды тая ці іншая арганізацыя мае сувязі з краінай-агрэсаркай або дзеяць у межах украінскіх законаў. Бо дасюль прарасійскія царкоўныя структуры не пазіцыянавалі сябе як агрэсараў. Адзін з апошніх скандалаў разгарнуўся ў Кіеўска-Пячорскай лаўры. Там знайшлі царкоўныя календары за 2023 год, у сярэдзіне якіх былі кантактныя нумары епархіяльных падраздзяленняў, звязаных з узброенымі сіламі РФ. Пасля ўступлення ў моц новага закону з вялікую долю імавернасці такія кананічныя падроздзелы УПЦ чакае ліквідацыя. Община теряет свой храм. Община теряет свое имущество, потому что там по закону достаточно описаны такие, скажем так, драконовские меры. Она теряет не только храм, она теряет имущество и прочие активы, которые могут передаваться либо другим религиозным организациям, либо в бюджет государства. Пад лупаю каля 10 тысяч прыходаў УПЦ. Іх пропаведзі будуць падслухоўваць. Беспасярэдняя калабарацыя, прапаганда рускага міра, спроба сарваць мабілізацыю ці апраўданне святаром дзеяння ў варожай краіны, і вернікі могуць страціць святыню. Формальная ж мэта закону – принуждение УПЦ к разрыву всех административных связей с РПЦ. Мне кажется, инициаторы закона, в общем-то, сильно усложнили в будущем то, что будет через 9 месяцев, когда начнутся суды, сильно усложнили жизнь самому государству, в общем-то, потому что проще, даже пусть это будут десятки тысяч
потенциальных коллаборантов и, как у нас говорят, ждунов, но это будет намного проще, чем бороться в судах с там, сотнями, тысячами, ну, до 10 тысяч общин. Наталья Василевич з групы «Хрысціянская візія» звяртае ўвагу, што пацярпяць святары і прыхаджане, якія і не агітуюць супраць Украіны. Шмат святароў, шмат прыхаджанаў, якія вельмі патрыятычныя, якія ваююць у ЗСУ. Вось, і яны як бы атрымліваюцца, становяцца грамадзянамі непажаданымі ў сваёй краіне, так? Ну, як бы вельмі падобна як беларусы в Украіне, якія там жылі шмат гадоў, якія валанцёрылі, якія шмат, а просто цяпер з-за таго, што і беларускі пашпарт, яны становяцца таксічнымі, кажуць, ну, сарянчык, у вас беларускі пашпарт. Ёсць і прыклады ціску расійскай царквы на святароў з антываеннай пазіцыяй. Калі пачалося паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, айцец Уладзімір Сяляўка служыў у кафедральным соборы у небаўзяцця Маці Божай у Літве. Выказваўся супраць дзеянняў Расіі. Последовали прещения или репрессии, и в результате 5 священнослужителей, включая меня, оказались за бортом. То есть нас сначала запретили просто, то есть отстранили от службы. И всякий раз призывая замолчать, не говорить вслух и угрожая, естественно, расправой более серьезной. Калі не пакаецеся, чакае пажыццёвая забарона служыць. Так і сталася. З парушэннем шэрагу царкоўных канонаў протаірэй Уладзімір страціў сан, але ў лютым 23-го сусветны патрыярх аднавіў паўнамоцтвы святара. Цяпер ён служыць Канстантинопольскай праваслаўнай царкве, пакуль толькі на грантах, без цыклічнага заробку і пакуль без сваёй святыні. Нікога не падбухторвае ісці такім самым шляхам і акцэнтуе. Там очень много действительно осталось священнослужителей, и только Бог видит или их близкие знают, как они страдают от того, что происходит. Как их тошнит, когда они вынуждены читать вот эту вот дрянь, которую им спустили сверху. Которую они называют молитвой. На самом деле это антихристов текст. Пакуль духоўнікі РПЦ моляцца за перамогу Расіі ў вайне, якую называюць святою. Священные пределы нашей земли. Маскоўская галіна праваслаўя за мяжою губляе рэпутацыю і прыхаджанаў. Ва ўкраіне ж царкоўныя службоўцы атрымалі 9 месяцаў на разарванне стасункаў з Расіяй. Юлія Цельпук, Белсат. Мінулую нядзелю ў нашу праграму завітаў палітычны прадстаўнік палка імя Калястуся Каліноўскага Дзмітрый Шчыгельскі. На размову у нас было не шмат часу, і падчас жывога эфіру я не паспеў задаць удакладняючыя пытанні на тэзісы, якія агучваў наш госць. А пытанняў было немало. Адразу пасля эфіру мы дамовіліся на яшчэ адну размову, якую правёў рэдактар праграмы «Тыдзень» Всеволод Шлыкаў. Самае важнае з гэтай размовы вашай увазе. Вітаю, спадарства, для вас працуе Всеволод Шлыкаў. Сёння мы размаўляем з палітычным прадстаўніком палка імя Кастуся Каліноўскага Дзмітрыем Шчыгельскім. Добры дзень. Добрый. Шмат пра што хацелі паразмаўляць і працягнуць нашу гутарку з мінулага яшчэ тыдня пра перамовы пасляваенныя вакол Беларусі і пра сам полк Кастуся Каліноўскага. Але вось пакуль мы з вами размаўляем, Дзеніс Пушылін у Менску сустракаецца з Александром Лукашэнкам, ніхто гэта не хавае. На гэты момант пакуль што няма рэакцыі афіцыйнай з Кіева. Як думаеце, чаго можам чакаць? Як успрымуць гэта ва ўкраіне? Ну, я не думаю, што ў Украіне гэта ўспрымуць добра. Акрамя гэтага трэба ўзгадаць, што некалькі тыдняў таму па прадстаўленню Камітэта дзяржбяспекі у Верховны суд перададзена справа па прызнанню палка Каліноўскага тэрарыстычнай арганізацыі і яго асабовага склада внесці ў спіс тэрарыстаў. І ў нас атрымаецца цікавая гісторыя ў тым, што вайсковаслужбоўцы ЗСУ, а байцы палка Каліноўскага адначасова з'яўляюцца вайсковаслужбоўцамі ЗСУ, будуць прызнаны тэрарыстамі, а Александр Лукашенко сустракаецца афіцыйна і нават не хаваючы гэтага з афіцыйным міжнародна прызнаным тэрарыстам Пушылінам. І я спадзяюся, што Кіеву трэба будзе на гэта як-то адрэагаваць, таму што проста зрабіць выгляд, што нічога не было, я не думаю, што атрымаецца. Акрамя гэтага ёсць пытанне пра то, як гэта ўспрыме міжнародная супольнасць, Еўразвяз, тая ж Польша, Літва, Нямецчына і іншыя краіны.
Як вы думаеце, гэта сігнал з боку Менску? Ці Менск быў вымушаны, Лукашенко быў вымушаны сустрэцца з Пушылінам? Хутчэй, я думаю, так сказаць, з таго, што я вельмі адноснай інфармацыі маю, і яму трэба час ад часу дэманстраваць лаяльнасць Маскве. Вось ён такім чынам прадэманстраваў тое, што ён лаяльны, і Владимир Владимирович спрабуе Александра Григорьевича павязаць на ўсіх гэтых кантактах, каб яму было цяжэй саскакваць. Разумеем. На мінулым тыдні з Ігорем Кулеем вы размаўлялі, згадалі такі момант, такі важны пункт, такую задачу для беларускіх дэмакратычных сілаў паўдзельнічаць ці то разам з рэжымам, ці то замест рэжыму ў пасляваенных перамовах. В ідэале замест, но я вельмі сумняваюсь, што гэта рэалістычна. Але вось ужо на гэтым тыдні Александр Лукашенко падчас так званага Дня народнага адзінства кажа, цытата, наракае: «Ім не терпіцца вывесці з арэны палітычных дзеянняў прэзідэнта Беларусі». То бок таксама штосьці падобнае адчувае. Давайце элементарна, наколькі мы далёка ад такіх перамоваў на гэты момант? Мы разумеем, што вайсковы канфлікт гэты, вайна павінна скончыцца перамовамі. Неважна, гэта будзе праз 2 месяца, 3 месяца або праз 2-3 гады. Гэта зараз ніхто не прадкажа. Но хутчэй за ўсё, з верагоднасцю 99%, я не думаю, што украінцы змогуць узяць Москву і Челябінск, каб было як там з фашысцкай Нямецчыны другой сусветнай безумоўная капітуляцыя. Значыць, калі гэтага не будзе, прыйдзецца праводзіць якія-то перамовы. Прычым перамовы не толькі і не столькі пра тое, аб чым Кіеў і Масква дамаўляюцца паміж сабой, але аб тым, якая будзе архітэктура міжнароднай бяспекі па выніках гэтай вайны. Ялцінска-Потсдамская, мы разумеем, сістэма, якая была створана па выніках другой сусветнай вайны, больш не працуе. Адпаведна, трэба якая-то новая. І вось пра гэта і будуць размаўляць. І гэта будзе асноўнае пытанне гэтых перамоваў. І ў гэтым кантэксце непазбежна ўзнікае пытанне пра Беларусь, пра беларускі рэжым, а і пра то, што будзе з Беларусю. І вось тады і ўзнікаюць магчымасці для беларускіх нацыянальна-дэмакратычных сілаў спрабаваць хаця б па гэтаму пытанню прыняць удзел. Чы будзе, чы не Лукашенко, я не ведаю. Калі ён кажа, што ў яго ёсць адчуванне, магчыма, ён жа таксама не на пустым месцы гэта кажа. Магчыма, яго спрабуюць адсунуць. Ну што ж, пабачым, як гэта будзе развівацца. Паглядзіце, Лукашенко кантралюе краіну. Ён трымае 1000 людзей у закладніках, толькі прызнаных 1500 палітвязняў, так? А па нашых дадзеных, магчыма, да 7-8 тысяч. Таму я кажу 1000 людзей у закладніках, так? То бок гэта все рэчы, вакол которых можна весці нейкія размовы, Лукашенко можа ісці на саступкі такім ці іншым чынам. Хвіліну, размовы каго з кім? Калі у нас будзе круглы стол? Не, вы меня не пачулі. Я упэўнены там на 99%, што Еўразвяз, НАТО, Кітай, Турэччыну, магчыма, Індію, усе гэтыя пытанні, круглы стол, закладнікі, палітзняволеныя, яны взагалі не цікавяць. З чаго мы пачалі? Архітэктура міжнароднай бяспекі. Вось у гэтай архітэктуры міжнароднай бяспекі Беларусь з'яўляецца пагрозай, калі яна застаецца такой, якой яна ёсць зараз. З тым рэжымам, які ёсць зараз, і з тымі адносінамі з Расіяй, якія ёсць зараз. І для таго, каб гэтую архітэктуру забяспечыць, Беларусь можа прымаць удзел і перамовах, і ў тым ліку сілы дэмакратычныя таксама могуць прымаць удзел у гэтых перамовах, калі ў іх будзе суб'ектнасць. І першае пытанне, другое, трэцяе, якое там будзе абмяркоўвацца, пытанне бяспекі. Не палітзняволеных, не кантролю тэрыторыі, разумееце мяне? То есть самае галоўнае пытанне, якое будзе цікавіць усіх актараў, гэта пытанне бяспекі і таго, каб на Украіну з поўначы яшчэ раз не зайшлі войскі. Беларускія, расійскія, расійска-беларускія, якія заўгодна. Але мы застаемся прыкладам там жа. Лукашенко кантралюе тэрыторыю Беларусі. Окей, цудоўна. Чаму? Як яго прымусіць прымаць удзел у гэтым? Я думаю, што аднаго тэлефанавання з Пекіна і з Масквы хопіць для таго, каб он падняўся і пабег. Або гэтых жа тэлефанаванняў хопіць да таго, каб замест яго пабег нехта іншы, Александр Григорьевич, не ведаю, скарапасціжна сканчаўся. Або пайшоў на заслужаны адпачынак, або з'ехаў на доўгатэрміновае лекаванне ў Кітай, або яшчэ куды-небудзь. То есть ён не зможа аб'ектыўна супрацьстаяць ціску з усіх бакоў пералічаных. А вось гэтае пытанне пра палітзняволеных, гэта ўжо далёка-далёка потом. Потому что это наши проблемы, а не проблемы Польши. Вот поглядите, ну что Польшу? Почобут Польшу. А все остальные, ну да, как бы. А Німеччину, а еще далей. А Злученные Штаты, нават про Зінковича забыли, які громадянин Злучених Штатів. То есть, гэта все наше питання. Їх цікавить зусім іншие питання будуть.
Добра, то як мы будзем унутры Беларусі вырашаць гэтую праблему? Ці гэта будзе, ці можа быць уласна наш круглы стол беларускі, дзе будуць удзельнічаць сілы рэжыму і дэмакратычныя сілы? Я лічу, што гэта не выключана, но гэта будзе ў рамках таго ж працэса па бяспеке. Потому что для того, каб забяспечыць бяспеку, что будет, Александр Егорович выйдет и скажет: мама, я клянусь, зуб даю, ни на кого нападать не буду, ни один белорусский солдат не перакрыжыць межу Украины, так это уже было, ему больше доверу нема. Транзит улады гэта удел все-таки некалькіх бакоў, удел апозіцыі разом, бо адныя перадаюць уладу, правда? То бок, я разумею, что в частцы палітычных сілаў беларускіх дэмакратычных ёсць гэтае жаданне, ну, назовем так, размаўляць з рэжымам. Але калі мы паслухаем, скажем, Паўла Латушку, то ён скажа, што размовы з рэжымам гэта ёсць надаванне яму легітымнасці. Ці дзе мы тут тады знаходзімся? Размовы рэжымам здесь, зараз і пры тых умовах, якія ёсць, гэта надаванне яму легітымнасці. Размовы з рэжымам, калі яго будуць ціснуць міжнародная супольнасць на змены ўнутры Беларусі дзеля забеспячэння бяспекі, гэта не надаванне яму легітымнасці. Гэта вопрос пра транзіт улады, пра тое, што з кім і як будзе адбывацца. З чынавенствам, с армейской верхушкой, с силовиками, хто будзе кантраляваць якія ведомства, хто і як можа гарантаваць, што агрэсіі з тэрыторыі Беларусі не толькі на адносінах Украіны, но і да Сувалкінскага калідора, да Польшы не будзе. Вот здесь узнікаюць пытанні і такія моманты, у якіх з'яўляецца месца для беларускай апозіцыі. А в гэтых размовах месца для беларускага рэжыма, для людзей, которые цяпер трымаюць уладу, нейкая ёсць? Чаму ці яны самі будуць ахвотна ўдзельнічаць у гэтым транзіце? Бо пакуль яны... Хутчэй за ўсё, яны будуць вельмі неахвотна ўдзельнічаць у гэтым транзіце. І як іх заахвоціць? Цудоўны, чарадзейны пінок з Пекіна заахвочвае ў Беларусі шмат каго. Асабліва, калі гэтыя пінкі ідуць разам з Пекіна і з Масквы. Пінок з Пекіна вызваліць Беларусь. Не пінок з Пекіна вызваліць Беларусь, не трэба так вось казаць, але ён можа паўспрыяць пачатку працэса перамоваў. Давайте паговорым яшчэ пра адно Але мне не падабаецца вось тое, што вы сказалі зараз вельмі, таму што мы опять губляем суб'ектнасць. Вось пінок з Пекіна, пінок з Дэлі. Я намагаюся падсумаваць тое, што вы кажаце. Не, я разумею, што вы памагаецесь, магчыма, не ўсё дакладна сказаў, неяк не так сфармуляваў, але я памятаю з 96-го года все эти бесконцыя размовы. Вось зараз ведуць санкцыі і рэжым падзе. Вось зараз зменіцца прэзідэнт у Злучаных Штатах і рэжым падзе. Вось зараз еўразвяз паўплывае, рэжым падзе. Зараз Расія прайграе, рэжым. Зараз Расія прайграе, рэжым падзе. Зараз паўплываюць з Пекіна і рэжым падзе. А дзе здесь беларусы? А здесь няма беларусаў. Пакуль не будзе выразнай ролі грамадскай супольнасці Беларусі, беларускага народа, нацыянальна-дэмакратычнай сілаў, якія будуць праяўлены у дзеяннях, у заявах, у міжнародных кантактах, падвышэнні іх суб'ектнасці нічога не будзе. Таму што гэты варыянт, які я разглядаю, гэта жаданы для нас варыянт. Але можа быць другі варыянт. Давайте зробім, еўрапейцы і украінцы скажуць, давайте зробім роў з кракадзіламі паміжы Расіі і Беларусі, Расійскай Федэрацыі і Беларусі. І вось Беларусь па тую сторону жалезнага занавеса, і няхай яны там самі разбіраюцца, гэтыя беларусы з гэтымі расейцамі, хто каму, хто як чаго павінны. У чым праблема беларускіх дэмакратычных сілаў у плане атрымання гэтай суб'ектнасці на дадзены момант? Праблема ў іх нерашучасці, у адсутнасці зразумелай стратэгіі, у рэактыўнай ролі непраактыўнай. Ну, я спадзяюся, што гэта пачне змяняцца. Дзеля гэтага полк у тым ліку пагадзіўся, каб прадстаўнік увайшоў у кабінет. Трохі патлумачым, гаворка ідзе пра тое, што рэформа в палку адбываецца між іншага або перадусім, тут казка патлумачыцца для того, каб беларускія добраахвотнікі, перадусім, канешне, байцы палка Каліноўскага атрымалі нейкае палітычнае прадстаўніцтва. Абсалютна верна. Гэта галоўная, адна з галоўных мэтаў. Адна з галоўных мэтаў. Бо зараз працытую, тады яшчэ выканаўца абавязкаў камандзіра палка Паўла Шурмія, ён на самым пачатку ў ліпені пачатку рэформы казаў, што галоўная прычына ў тым, што два чалавекі з пазыўнымі Мікола і Ваніш намагаліся ператварыць полк у сваю ПВК. І наколькі тады можна было зразумець, у гэтым рэформа, каб не ператваралі полк у ПВК? Адно другому не супярэчыць.
Прыватная вайсковая кампанія не можа мець палітычнага прадстаўніцтва, не можа мець праекцыю ў палітыку і цікавасці. Гэта проста прыватная кампанія, якая зарабляе грошы. Гэта бізнес. Цяжкі, крывавы, але бізнес. І тут увайшлі ў супярэчнасць з тым, як гэта бачаць байцы і большы складу палка Каліновскага. Я размаўляў з людзьмі, і ў іх пытанне такое: навошта мы прыехалі в Украіну? Дзеля чаго? Перш за ўсё, дзеля таго, каб спрыяць вызваленню Беларусі, зменам у Беларусі і нашай магчымасці асабістай вярнуцца ў Беларусь. Канешне, дапамагчы Украіне як жертве агрэсіі, но мы ваюем супраць супольнага ворага, супраць Расійскай Федэрацыі. Калі мы робімся, губляем палітычнае прадстаўніцтва ў той ці іншай форме, мы нічым больш не адрозніваемся ад наёмнікаў. Да, мы наёмнікі, якія працуем або там ваюем на добрым баку, на жертве агрэсіі, але ўсё роўна гэта наёмнікі. І таму тое, што вы кажаце пра ЧВК і палітыку, гэта проста две стараны аднаго медалю. Я разумею, што вяртанне ў Беларусь ужо няма такіх ідэяў, которые гучалі, калі Украіна была в актыўным наступе. Мы не вяртаемся ў Беларусь ваенным чынам. Гэта не выключана. Не выключана. Пры спрыяльных умовах гэта не выключана. Больш за тое, я думаю, што зараз гэта, магчыма, больш верагодна, чым было, напрыклад, у 22-м годзе. Чаму? Вельмі проста. Вы бачылі, як зашлі ў Харкаў? Так, бачу. А колькі байцоў в палку Каліновскага? Гэты адказ на гэтае пытанне ніхто не куля. Я разумею, што вы не можете даць дакладны адказ, але ці гэта сілы... Я не пра полк Каліновскага. Першае. Вы бачылі, як зашлі ў Харкаў, і што ў Расіі не было резерваў, якія б яны маглі хутка перакінуць. Гэта значыць, што ўсе іх резервы, усе іх вайсковыя сілы задзейнічаны зараз у вайсковых аперацыях в Украіне. І адкуль яны возьмуць резервы, каб перакідваць на Беларусь? Вось у 20-м у іх была цэлая, так сказаць, нетрёпаная армія. У іх у 22-м яшчэ былі якія-то резервы, а зараз нет. Пытанне ў тым, а як павядзе сябе беларускае войска? Ці будзе яно супрацьстаяць, калі будзе які-то ўзброены заход? Пытанне ў тым, ці не хопіць на такое ўварванне, калі, можа, так тэарэтызуем, не хопіць на гэта сілу спецыяльных аперацый, которые ўжо дакладна адданыя Александру Лукашенку. Вы так упэўнены, тому што яны адданыя? Ну, тое, што мы бачым на працягу апошніх 4 гадоў. А у нас няма такой упэўненасці? Больш таго, у палку ёсць байцы з сілу спецыяльных аперацый. Так, я разумею, ёсць Белпол ці Байпол, которые прадстаўляюць некаторых беларускіх сілавікоў, але гэта не значыць, што... Не замінае губазіку, так, арыштоўваць штодня. Не, я абсалютна пагаджаюся, но, яшчэ раз, мы не ведаем, і Лукашенко, хутчэй за ўсё, не ведае, як беларуская армія будзе рэагаваць на баявыя дзеянні, неважна дзе. Я думаю, што гэта адна з галоўных прычын, чаму не задзейнічаў беларускую армію ні ў 22-м, ні ў 23-м, ні зараз у 24-м. Таму што он боится непредказальных реакций беларускай арміі. В беларускіх дэмакратычных сілах такое адчуванне, што і так даволі цесна. І крытыкі прадстаўніцтва беларускіх ваяроў скажуць, што навошта нам прадстаўніцтва жаўнераў іншай краіны, бо як бы не было жаўнераў палка імя Каліновскага, яны жаўнеры збройных сілаў Украіны, хоць яны і беларусы. То навошта нам прадстаўнікі арміі іншай дзяржавы? Полк Каліновскага не равно, вось ВЧ украінская номер такая-то. Полк Каліновскага мае свае дакументы, распрацоўвае свае, зараз даволі актыўна ідзе праца по уставу, по перакладу на беларускую мову тэрміналогіі. Пачаліся размовы, і я спадзяюся, у нас будзе супрацоўніцтва са спецыялістамі ў адпаведнай галіне. По падрыхтоўкі рэформ беларускай арміі, каб яна сапраўды была нацыянальнай, а не проста лукашэнкаўскай або якой-то яшчэ. То есть полк Каліновскага гэта не проста ВЧ, гэта ідэя і еднасць людзей, якія раздзяляюць стратэгію, каштоўнасці і падыходы. Мне падаецца, это было важна пачуць. Ці размаўлялі вы, магчыма, спадар Кабанчук, з кабінетам ЖАД, з офісам Светланы Ціхановскай, ці яны гэтак жа бачаць сітуацыю, ці яны згодны з патрэбай палітычнага прадстаўніцтва менавіта палка Каліновскага? Яны згодны з патрэбай палітычнага прадстаўніцтва не проста ад палка Каліновскага, а ад беларускіх добраахвотнікаў, найбольш буйной і пазнавальнай часткай, якой з'яўляецца полк Каліновскага. І калі мы ўзгадаем
Як называется пасада Вадзіма Кабанчука, прадстаўнік па нацыянальнай бяспекі і абароне. Адпаведна, гэта не толькі пра полк Каліновскага, это пра ўсіх добраахвотнікам, а таксама пра структуры і в тым ліку апазіцыйныя, якія дзейнічаюць у гэтай галіне і ў гэтым накірунку. Што ж, гэта відавочна добры знак для кабінета, паколькі про відавочныя праблемы ў ім самым, бо з першапачатковага складу засталіся толькі Аліна Коўшык, которая далучылася трохі пазней, і сам Павел Латушка. Все астатнія прадстаўнікі ўжо паспелі памяняцца. Дзякуй вам вялікі за ваш час, дзякуй вялікі за размову. Дзякуй за запрашэнне. Мы даўно не цешылі вас праслухоўкамі рэжымных чынушаў, якія атрымалі ад нашых партнёраў кіберпартызанаў. Гэтым разам героямі нашай гісторыі будуць тыповыя вінцікі ў лукашэнкаўскай вертыкалі. Менавіта на такіх людзях трымаецца сістэма. Падначаленыя дыктатары паслухмяна выконваюць ягоныя загады, калісьці проста дурныя, а калісьці злачынныя. Кацярына Гардзеева праслухала прыватныя тэлефонныя размовы айчынных чыноўнікаў і дазналася, як насамрэч тыя ставяцца да сваіх пасадаў. Я прашу вас прыбраць ад экранаў дзяцей або сцішыць гук. Лексіка айчынных вертыкальшчыкаў нагадвае хутчэй размову падваротных бандзюкоў, чым адукаваных і выхаваных людзей. 30 гадоў Лукашенко будуе вертыкаль, на якой трымаецца ягоная ўлада. У версе харчовага ланцужка вядомыя асобы – Эйсмат, Качанова, Рыжанкоў. Пра гэтых постацяў мы неаднаразова распавядалі падрабязна. Цяпер жа зорны час чыноўнікаў меншага калібру. Дзякуючы кіберпартызанам мы маем аўдыатэлефонных размоваў дзесяткаў айчынных функцыянераў. Як яны ставяцца да працы? Ці дбаюць пра сямейныя каштоўнасці так, як распавядаюць? Што кажуць пра сваё кіраўніцтва? Давайце паслухаем, каго выгадавала лукашэнкаўская ўлада. Герой гэтага выпуску – Сергей Викторович Рубанаў, намеснік кіраўніка Маскоўскага раёну сталіцы. Сёння «Слуга народу» мае сціплую машыну, на якой вісяць ажно 39 адміністратыўных правапарушэнняў і утульную кватэру ў Менску, прадбачліва запісаную на жонку. Але шлях да ціхага чыноўніцкага шчасця быў цярністы. Устроиться на работу, чтобы не мозги, а здесь, сидишь, загребаешь, нервы, тратить, да нахуй надо. Гэтак у 21 годзе Рубанаў апісваў сваю мінулую пасаду генеральнага дырэктара Менскай гарадской жыллёвай гаспадаркі. Спойлер, далей пра яе чыноўнік будзе распавядаць пераважна лаянкай. Когда у людей высокий уровень стресса, и они не умеют управлять своими эмоциями, а этого у нас, к сожалению, в стране очень мало кто умеет, в принципе, делать, то действительно люди могут переходить на токсичную коммуникацию, агрессию и мат. То есть это не только вот мат как таковой, это вообще абьюзивные вот формы общения, потому что они в стрессе, им страшно утратить жизнь, им страшно утратить свободу, свою должность. Второй момент — это то, что будем честно и объективно говорить, что, скорее всего, среди чиновников далеко не всегда люди, которые имеют действительно хорошее образование, высокий уровень культуры, чаще просто лояльные. Чыноўніцкі хлеб даецца Сергею няпроста. То на даручным яму участку у люты мароз без ацяплення застануцца дзіцячыя сады і школы, то на рахунках району раптоўна скончацца грошы. ЖКХ накрыло все и всем другим. Все деньги, которые идут на техобслуживание, все они идут на... Слушай, так пускай петух берет, отзывает банк, арест, отдает деньги. Так он же не хочет отзывать. Так он что, хочет сегодня, чтобы район зарплату не выплатил? Это же жопа. Пускай глава вызывает, за яйца банет пару раз. Он же, сука, уже снял 60 тысяч ЖКХ, ты в курсе? Час ад часу паўставала кадравае пытанне. Пошук новага дырэктара ў жрэя партызанскага раёну таксама лёг на плечы чыноўніка. Никто не гонится за карьерным ростом. Зарплата какая, правильно? Скажем дружно, нужно. Ну вот и все. А возьми сегодня у этого Быховцова. Там же без премии, без них. Там же реально на руки 900 с копейками. Так что это за зарплата. Віталь Быхаўцаў, пра якога ідзе размова, на пасадзе не затрымаўся. Сёння на сайце ЖКГ ягонае імя ўжо не фігуруе. Ды і паслухаць чыноўнікаў статус кіраўніка у меншай пашане, чымся лічбы на квітанцыі. У него заработная плата
2000, он говорит, нет. Я на такую зарплату, говорит, не пойду. А статус там, статус директора не важен это? Не важно. Сегодня я смотрю, никому не статус, не важны. Начальнік ЖРЭУ гэта матэрыяльна, як вы казалі, адказнасць, там вельмі шмат рызыкаў ёсць. І пад рукой, я ж думаю, тоже ёсць разуменне, што пытанне з кадрамі, што гэта цяжкі накірунак працы, і за 2000 з цябе будуць трэсці так, то можа лепш застацца на меншым заробку там у сваём выканкаме, але менш адказнасці, і ты ведаеш, што цябе будуць менш наказваць. Не падабаліся Рубанову і чысткі, што пачаліся ў структурах ЖКГ пасля пратэстаў 2020 года. Вышэйшае кіраўніцтва масава пазбаўлялася працаўнікоў, у якіх выкрала нелаяльнасць. Пад раздачу трапіў і тагачасны дырэктар рамонтадару Савецкага раёну Менску Александр Ярошек. Ярошек, все? Завтра последний день. Где ж там, братан, так соленул, а? Ну, есть косяк. Все-таки есть косяк, да? Да. За бабарику где-то там кто мне говорил, да? Не знаю. Клоуны, у людей вот хуями, блядь. Мозги вместо жопы или жопа вместо мозгов. Вакансия есть уже. Кто-то вот думает, что они сладкие, эти вакансии, да? Ну его. Ну, он, блядь, на хорошем счету вроде был, так нормально сидел. Тут, знаешь, если доебаться, можно каждому доебаться, блядь, и выгнать, блядь, 20 причин найти, блядь. Пры гэтым правілы гульні, што паўсталі пасля скрадзеных выбараў, Рубанов уцяміў злёту. Ён надзеў майкі брэнду лепшы і нават у прыватных гутарках старанна падкрэсліваў адданасць палітыцы партыі. Да времени нет, у меня смотреть, как лабусы занимаются. Да взять им гранату и ебнуть в это посольство, загнать туда ОМОН, мозги набивать. А вось так наш візаві прапанаваў абысціся з Романом Пратасевічам, якога на той момант напоўніцу распрацоўвалі праўладныя СМІ. Слышь, этого с рейса сняли, нахуй. Я его вообще с самолета скинул, нахуй, чем, хай бы летел. Скинул, да, и лети куда хочешь, падла. Сидит он еще комментарий дает, со мной все хорошо, чтобы выбить, понимаешь, чтобы пошепелявил, курва. А то щу-щу, ля-ля. Лояльность как стратегия выживания, как стратегия обеспечения своей собственной безопасности. У них начинается уже где-то паранойя даже, потому что, то есть любое сказанное слово может быть использовано против вас, да. Если, то есть можно посадить человека за все что угодно, то если чего он совершил или не совершил, то если он что-то совершил, то точно можно, да, что все может быть, все, что ты делаешь, может использовано против тебя быть. Поэтому у них вот эта повышенная требовательность, лозунги, вот они всячески пытаются вот это все выслужить. В том числе, я думаю, это доносы друг на друга, как форма тоже выживания. Стратэгія на паказную лаяльнасць працавала. Нягледзячы на касякі, што суправаджалі Рубанова цягам амаль усёй кар'еры, неўзабаве яму прапанавалі павышэнне. Але ці шчырай была такая адданасць рэжыму? Гэта проста людзі, якія працуюць у дзяржаўным органе. Частка, канешне, з іх ёсць лукашыстаў, але большасць гэтых людзей заўтра не будзе Лукашэнкі, і ўсё, яны будуць далей працаваць, і не хочуць яны яму служыць. Яны нават і думаюць пра тое, каб яго не было. Мы з калегамі праслухалі сотні гадзінаў прыватных размоваў. Лічым, што вельмі важна, каб беларусы разумелі, хто кіруе нашай краінай. Чыноўнікі дробнай і сярэдняй рукі актыўна распавядаюць пра каханак, вечарыны ў лазнях і карупцыйныя схемы. Узровень нецэнзурнай лаянкі пры гэтым пераважна такі, як вы толькі што чулі. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Новым Йорку праходзіць 78-я генасамблея ААН. Дарэчы, літаральна падчас нашага эфіру на паседжанні быў прыняты план рэформы арганізацыі. Расія спрабавала сарваць галасаванне, і дыпламаты Лукашэнкі падтрымалі гэтую спробу. Але ім нічога не ўдалося. У выніку 143 краіны галасавалі за змены, а супраць толькі 5. Падрабязнасці глядзіце заўтра ў навінах на Белсаце, а зараз я хацеў расказаць пра нешта іншае. На важнай міжнароднай падзеі прысутнічаюць 2 беларускія дэлегацыі. З боку рэжыму Лукашэнкі ў ёй бярэ ўдзел былы міністр замежных справаў Сергей Алейнік, а з боку дэмакратычных сілаў Святлана Ціханаўская. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў запрашала да ўдзелу асабіста Александра Лукашэнку, але той, відавочна, вырашыў у Штаты не лятаць. Мала ли, чалавек ужо не малады, правесці рэшту жыцця ў турэмнай камеры
яму не вельмі хочацца. Бяспечнымі для дыктатара Лукашэнкі засталіся толькі брацкія краіны: Паўночная Карэя, Зімбабве, Іран да Расія. Там яму і месца. А за навінамі з Генасамблеі сачыце на наступным тыдні ў нашых навінавых выданнях, у нашых соцсетках і на нашай старонцы belсад.eu. І на гэтым развітваюся з вамі, зычу добрага вечара, удалага новага тыдня. З вамі быў Ігар Кулей. Да сустрэчы ў наступную нядзелю.